Жито трубой, надой и ракой. Новый указ Лукашенки. Рыба на улицах города. Вот, прям между ног. Витебск перетворился в Венецию. Сумленный столичный злодей. Остальное все выложил в какой-то почтовый ящик. Буцлаў чекає допомоги. Сардэчна запрашаем. На 32-м годзе свайго кіравання Александр Лукашенко прыняў мудрае рашэнне, якое павінна вывесці сельскую гаспадарку на ўзровень побач з Галандыяй ці Нямецчынай, а то і пакінуць іх далёка ззаду. 25 ліпеня Лукашенко падпісаў указ аб узмацненні адказнасці старшыняў райвыканкамаў. Згодна з дакументам, кожны кіраўнік раёна будзе замацаваны за адной з самых стратных сельгаспрадпрыемстваў. Рашэнне аб замацаванні будзе прымаць аблвыканкам. У фокусе гаспадаркі, якія за справаздачны год паказалі найбольшыя страты ад продажу прадукцыі і не выканалі нормы тэхналагічных страт буйной рагатай жывёлы. Як паведамляе прэс-служба Лукашэнкі, калі справа ў гаспадарцы пойдзе на лад, старшыня райвыканкама атрымае прэмію, а калі паказчыкі не будуць дасягнутыя, пазбавіцца даплаты за складанасць, напружанасць і інтэнсіўнасць працы. Болей за тое, кіраўнік вобласці з узгаднення Лукашэнкі зможа пераставіць старшыню райвыканкама на пасаду дырэктара той самай стратнай гаспадаркі, якая не паказала выніку. Але, відаць, дапаможа гэты ўказ сельскай гаспадарцы як нябожчыку кадзіла. А вы як думаеце? У Беларусі абваліўся продаж гарэлкі, таннага віна і нават піва. Няўжо беларусы сталі менш піць? Ці проста зменшылася колькасць саміх беларусаў? Хутчэй за ўсё і тое, і другое. А вось шампанска ў Беларусі стала прадавацца больш. Можа, беларусы да чагосьці рыхтуюцца? Хіба найбольш абваліўся продаж таннага віна на Віцебшчыне? Больш, чым на 10%. І не дзіва, асноўным спажыўцом гэтага напою было вясковае насельніцтва, яно імкліва скарачаецца. Няма каму ні піць, ні працаваць. І шмат у чым у скарачэнні вясковага насельніцтва вінаватая вытворчасць таннага віна, якое называюць і чарнілам, і бырлам. Самі ж вяскоўцы называлі яго ласкава – вінцук. Вядома ж, вінаватая не нейкая абстрактная вытворчасць, а тая ўлада, што яе развівала. Пакуль на Віцебшчыне абваліўся продаж віна, у самім Віцебску абваліўся грунт у раёне вуліцы Садовай. Яго падмыла вадой. У выніку, як паведамляюць ратавальнікі, абвалілася 7 гаспадарчых пабудоў. Участак плошчай каля гектара споўз у раку Дзвіну. Звестак пра пацярпелых няма. Улады ўжо стварылі камісію, вядуцца працы па ўмацаванню паверхні, каб папярэдзіць далейшыя разбурэнні. Калі адным біцеблянам вада прынесла гора, іншым падобная на прынесла радасць. Плаваць стала магчыма не толькі па Дзвіне, але і па вуліцах. І па вуліцах нават бяспечней, не ўтопішся. Галоўнае, пад колы аўто не трапіць. Прычым плавалі на вуліцах не толькі людзі, але і рыба. Во, смотри, Илюш, смотри. Вот, смотри, вот. Прям между ног. А зараз некалькі навінаў ад гасцінных беларускіх мытнікаў. 34-гадовы кіроўца спрабаваў правезці з Літвы ў Беларусь тавары, схаваўшы іх у тэхнічным люку аўтобуса. У адсеку для электрадратоў і засцерагальнікаў ён утаіў 2 гідракасцюмы і аўтазапчасткі. Але пільныя гарадзенскія мытнікі нешта адчулі і адправілі аўтобус на дадатковы нагляд. Товар и автобус «Ванхолл» 2006 года выпуска общей стоимостью более 280 тысяч белорусских рублей, изъяты до решения суда. Гродненской региональной таможней начат административный процесс по части 2 статьи 15.1 Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь. Санкция статьи предусмотрен штраф в размере до 30 базовых величин с конфискацией сокрытых товаров и транспортного средства. Цяпер з-за кіроўцы можа пацярпець фірма-перавозчык, а ў канчатковым выніку шмат хто з беларусаў, хто ездзіць у Літву. Бо праз такія жорсткія законы перавозчык колькі разоў падумае, перш чым ехаць у Беларусь. Не менш пільнымі за гарадзенскіх калегаў выявіліся і берасцейскія мытнікі. Ад іх пільнасці пацярпелі і польскі, і літоўскі перавозчык. Пра гэта пахвалілася галоўная інспектарка берасцейскай мытні Вера Базака. В первом случае польский перевозчик перевозил через пункт пропуска Козловичи партию чипсов общей реальной стоимостью более 235 тысяч рублей. В документах эта сумма была занижена в 5 раз.
Во втором случае, по документам, представленным к оформлению таможенником пункта пропуска Козловичи, стоимость перемещаемых срезанных цветов составляла 72 тысячи рублей. Фактическая же сумма перевозимого литовским перевозчиком товара оказалась в 2 раза выше. Цяпер перавозчыкаў чакае штраф аж да 30% ад кошту тавару. Не змаглі дамовіцца з мытняй. У выніку ўсе гэтыя штрафы даб'юцца на гаманцы пакупнікоў, бо адпаведныя тавары будуць даражэць. А вось паведамленне са сталічнай міліцыі. 47-гадовы жыхар Мінска прыйшоў у госці да прыяцеля, з якім яны добра пасядзелі і паднялі свой градус крыві. Пасля гэтага мужчыну і пацягнула на подзвігі. Я вышел с квартиры, начал бродить по подъезду, пошел, смотрю, соседняя дверь. Решил ее приоткрыть, она открылась. В милицию обратилась 43-летняя жительница столицы, которая сообщила, что из ее квартиры пропала сумка с личными вещами, документами и деньгами в размере 300 рублей. Оперативники заводского РУВД по подозрению в краже по горячим следам задержали 47-летнего минчанина, ранее судимого за имущественные преступления. Пасля затрымання нязваны госць так патлумачыў свой учынак. Зайшоў у незамкнёныя дзверы і забраў сумку, што першай трапілася яму на вочы. Находившиеся в сумке деньги фигурант забрал себе, а остальное положил в почтовый ящик заявительницы. Наличные он планировал потратить, но не успел, так как был задержан сотрудниками милиции. Возбуждено уголовное дело за кражу. Невядома, ці ўлічыць суд адносную сумленнасць злодзея. Ён жа забраў толькі грошы, а сумку кінуў у паштовую скрынку гаспадыні. А мог жа і выкінуць. У Буцлаве працягваюцца археалагічныя раскопкі. Сітуацыя вельмі падобная да евангельскай. Жніво вялікае, а работнікаў мала. Таму змяшчаем тут зварот пробашча парафіі ксяндза Дмітрыя Дубовіка з просьбай аб дапамозе. Нашы раскопкі 4-й дзень. Як бачыце, вельмі шмат працы зроблена. Раскапалі некалькі метраў, не ведаю, хутка на десяткі будзем выходзіць ужо сцен касцёла старога. Тут унутры яшчэ будзем далей дакапваць валуны, хутчэй за ўсё са сцен. Калі іх разбіралі, проста валуны тут пакінулі. Сёння капалі далей гэтую сцяну і тут дайшлі да увахода. Хутчэй за ўсё там нават арка вось знізу. Праўда, яшчэ і валун у арцы. І хутчэй за ўсё гэта арка, уваход у крыпту. Ну, крыпты мы ўжо так капалі, глядзелі, што не вельмі і каб засталася. Хутчэй за ўсё гэта ўсё разбіралі. Заўтра плануем працягваць працаваць у гэтым накірунку. Вось гэтую частку убраць усю. На жаль, нашы валанцёры паступова так з'язджаюць. З аднаго боку змучылі, з іншага боку на працы, адпуска заканчваюцца, таму вельмі чакаем валанцёраў. Калі хто мае магчымасць нават там на дзень, можа ў суботу прыехаць, то сардэчна запрашаем. Сам бы вельмі хацеў далучыцца, але, на жаль, не маю такой магчымасці. Таму прашу сваіх гледачоў, хто ў Беларусі і такую магчымасць мае, дапамагчы ў этой добрай справе. Гэта унікальная магчымасць дакрануцца да мінуўшчыны. А ў Буцлаве ўсё дыхае гісторыяй. Яе мястэчка адлічвае ад пачатку 16 стагоддзя. А каб даведацца больш, лепш наведаць Буцлаў. І па магчымасці дапамагчы ў раскопках. А мы на гэтым развітваемся. Дзякуй за прагляды, падабайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, дапамагайце ў распаўсюдзе беларускага кантэнту, якога зараз так не хапае. Стаўце падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Для вас працаваў Зміцер Лупач. Усяго найлепшага. Жыве Беларусь!